Добрый день. Это «Радио Свобода». Олег Груздзялович. Мы вядзем наш наўпросты рэпартаж з Менскага гарадскога суду, дзе вось зараз літаральна праз 5 хвілінаў мусяць паставіць кропку ў гучнай справе аўтараў беларускіх аўтараў крамлёўскага агенцтва «Рэгнум», якія друкавалі артыкулы ў гэтым агенцтве, і абвінавачаны яны былі ў судзе у справе у распальванні міжнацыянальнай варожасці ў складзе групы. Абвінавачванне ў прадпрымальніцкай дзейнасці з 2 з 3 абвінавачаных было знята падчас працэсу. Там вось на лаве падсудных за жалезнай клеткай знаходзяцца Юрий Павловец, Сергей Шептенко і Дмитрий Алімкін, абвінавачаныя па гэтай справе. Яны адбылі за кратамі ўжо 14 месяцаў, амаль 14 месяцаў, а суд пачаўся 18 снежня, і вось сёння мусіць паставіць кропку ў гэтай справе. Я нагадаю, што паводле абвінавачвання ў распальванні міжнацыянальнай варожасці ім пагражала да 12 гадоў зняволення, але пракурор падчас судовых спрэчак запатрабаваў для абвінавачаных 5 гадоў пазбаўлення волі з тэрміноўкай 3 гады. Это мінімальнае пакаранне па гэтым артыкуле. Адвакаты всіх 3 абвінавачаных, выступаючы, даказвалі, што яны зусім не вінаваты, і патрабавалі іх апраўдання. І вось, пакуль не прыйшоў суддзя Ігор Любавіцкі і 2 судовых народных заседателя, прокурор Александр Кисель ужо ёсць у судзе, мы его бачым, і таксама абаронцы все прысутнічаюць. Сёння судовая зала амаль запоўнена. Тут фактычна все сваякі абвінавачаных, бацькі, маці, навацешшы ёсць. І шмат журналістаў, канешне, і шмат аднадумцаў гэтых 3 аўтараў, якіх прылічваюць да прыхільнікаў рускага свету. І гэты працэс, як вядома, выклікаў шмат спрэчак у грамадстве, у тым ліку сярод праваабаронцаў. Нагадаю, некаторыя з іх тут погляды падзяліліся, некаторыя лічылі, што все ж такі гэтыя людзі не проста распальвалі міжнацыянальную варожасць, а рабілі такую глебу для падзеяў небяспечных для суверэнітэту Беларусі, і што дзяржава рэпрэсіўна адказваючы на іх артыкулы мае рацыю. Но іншыя лічылі, што гэта не так. У прыватнасці вось «Вясна» заявіла, і БАШ, беларускі асацыяцыя журналістаў, што відавочна парушэнне права на свабоду слова, на свабоду выказвання гэтых людзей. Пры гэтым, напрыклад, «Вясна» заяўляла, што ёсць прыкметы выкарыстання мовы варожасці у тых артыкулах, якія размяшчалі на «Рэгнуме» гэтыя аўтары. Асабліва былі прэтэнзіі да Дмітрия Алімкіна. Як звычайна, суд крыху можа на некалькі хвілінаў затрымацца, і таму тут такая пауза ўзнікла. Калі пачнецца прысуд, мы будзем працягваць напросты рэпартаж, але ўжо без каментараў, каб нашы гледачы все маглі пачуць, што сказаў прысуд, што сказаў суд па гэтай справе, і якое будзе прынята рашэнне, і як адрэагуюць у тым ліку на гэта публіка. Рашэнне мяркуецца, што ўсё ж такі суд пагадзіцца з пракурорам і дасць, калі не 5 гадоў пазбаўлення волі, то магчыма меней. Такія гучаць меркаванні, бо звычайна ў такіх гучных справах вельмі мала адрозніваецца прысуд ад таго, што просіць пракурор. Ёсць і спадзяванні, відаць, тых, хто прыйшоў сюды на гэты працэс. Я маю на ўвазе бацькоў. Толькі што я павітаўся, напрыклад, з бацькам Дмітрия Алімкіна. Значыць, што іх сыны будуць увогуле апраўданыя. Паглядзім, як гэта вырашыць суд. Нагадаю, справа вельмі рэзанансная, выклікала шмат каментароў у тым ліку ў інтэрнэце.
адзін з блогераў нагадаў, што менавіта з такіх прыкладна артыкулаў пачынаўся канфлікт ва ўкраіне, бо напады былі там таксама на украінскую мову, на украінскія традыцыі, на украінскі суверэнітэт. І мы ўсе ведаем, чым закончылася гэта, тым, што ад Украіны была дараваная суверэнная тэрыторыя Крым і Донбас. Вот толькі што мы пачулі ад паліцыянта заклік спыніць фота і відэо здымкі. Паглядзім, што будзе далей. Ага, нас прымусілі камеру опусціць і попросілі мяне спыніць рэпартаж. Мы тады ўключымся пасля абгалошання прысуду. Гэта была Радыё Свабода, Леві Злоч. Працягвайце сачыць за намі.